Из Иберийского полуострова воины креста сумели вытеснить мавров навсегда. Священный град Иерусалим был захвачен крестоносцами, но через 88 лет магометане вернули его назад. Братья по кресту направились и к берегам Балтики. Огнем и мечом они прошлись по языческим и православным землям, но наступление разбилось о Гарту, которую еще называют Горой. Этот город был воротами в альбрутенские земли, и ворота устояли. Северный крестовый поход был уничтожен людьми Альбрутении, людьми Белой Руси. У крестовых походов было три основных направления. Самой удачной была испанская кампания. Крестоносцы воевали за Иберийский полуостров. Противостояние длилось 400 лет, и за это время одна область за другой освободились от арабов, которых в средневековых хрониках называли маврами. Со временем на освобожденной территории возникло единое католическое государство Испания, которое существует и по сей день. Самое знаменитое – центральное направление – Палестина. Святая земля, в которой находится гроб Господень и которую арабы захватили в VII веке от Рождества Христова. Первого удара крестоносцев арабы совершенно не ожидали, поэтому начало палестинского похода было воистину победоносным. Был захвачен священный град Иерусалим и обширные земли вдоль побережья. Образовались Трипольское и Эдесское графство, Антиохийское княжество и Иерусалимское королевство. И крестоносцы, конечно, не собирались останавливаться. В это время в Иерусалим совершила паломничество Ефросинья Полоцкая, небесная покровительница Беларуси. Она вознесла молитву у гроба Господня, обошла все святые места в окрестностях Священного Града. Там Ефросинья Полоцкая и умерла, и была погребена в монастыре преподобного Феодосия Великого, неподалеку от Иерусалима. Однако палестинский крестовый поход оказался провальным. Хватило сотни лет, чтобы арабы консолидировались и дали единый отпор крестоносцам. В 1187 году Иерусалим пал под натиском арабского предводителя Салах ад-Дина. Из города вывезли многие христианские святыни, в том числе и тело преподобной Ефросинии. Внучку Всеслава-чародея перезахоронили в Киево-Печорской лавре. Священный град трех религий перешел в руки мусульман. Одно за другим пали королевства Ближнего Востока. Война за гроб Господень закончилась полным провалом. В течение 80-х годов по начало 90-х годов XIII века пали один за другим Бейрут, Тир, Антиохия, Сен-Жан-де-Акр, Акра бывшая и так далее. И всему этому миру уникальному пришел конец. Остается только сожалеть тому, что вот этот уникальный эксперимент, к сожалению, не удался. А ведь он мог быть очень интересным. Все дело в том, что за период существования этих государств здесь начало зарождаться особое общество, в котором уживались мусульмане, христиане, иудеи, причем христиане еще и разных направлений. Отчасти именно неудачи в Палестине породили третье направление, в котором двинулись толпы крестоносцев.
Северный или Балтийский крестовый поход состоял в основном из тех, кто не хотел плыть за 3-9 земель, чтобы погибнуть от рук рассвирепевших арабов. Балтика, например, для немецкого дворянства была неизмеримо ближе, чем Палестина. Кроме того, земли балтов и славян были гораздо более плодородны, чем иерусалимские пустоши. Что же определяет историю? Личность, судьба или стечение обстоятельств? У самым пачатку 12 стагоддзя у вусці Двіны высадзілася першая партыя рыцараў-мечнікаў. Крыжакам спатрэбілася некалькі дзесяцігоддзяў, каб у вусці Двіны з'явілася крэпасць Рыга, якая перакрыла выйсце да Балтыйскага мора. У 1206 годзе ордэн мечаносцаў захапіў усю Прыбалтыку і аб'яднаўся з Тэўтонскім ордэнам. Землі Белай, Чорнай і Чырвонай Русі апынуліся нібы ў велізарных кляшчах. На той час амаль усе землі балтаў былі захопленыя крыжакамі. Аднак гэтыя народы ўсё ж спрабавалі працягваць змаганне, і ў выніку гэтага змагання быў адзін – фізічнае вынішчэнне. Ніхто не збіраўся з імі дамаўляцца. Іх не разглядалі як палітычную сілу, іх не разглядалі як сілу вайсковую, якая можа супрацьстаяць. Хаця трэба аддаць віннае балтам, яны спрабавалі і некалькі разоў падымалі паўстанне супраць крыжакоў. Паўстанні балтаў супраць крыжакоў ніколі не скончваліся сапраўдным поспехам і прыводзілі да жорсткіх карных мер з боку баявых манахаў. Жыццё на заваяванай крыжаносцамі зямлі для звычайных людзей было вельмі незайздросным. Август Фрыдрых Кацыбул. Старажытная гісторыя Прусіі. Яшчэ напрыканцы 14 стагоддзя, калі балтскія землі былі цалкам заваяваныя і ўціхаміраныя, вялікі магістр ордэна крыжакоў Конрад Валенрод узгневаўся на кумерлянскага епіскапа і загадаў адсекчы правыя рукі усім сялянам ягонага епіскапства. Зразумела, што на тэрыторыю Альба-Рутэні, Беларусі, лілася шырокая плынь бежанцаў балтаў. Часам на нашыя землі прыязджалі і балцкія князі. Іх гарады былі захопленыя крыжакамі, і яны праводзілі ўсё сваё жыццё ў вайсковых сутычках, намагаючыся вызваліць айчыну. Гэтыя радавітыя людзі ўвесь час практыкаваліся ў вядзенні бою і ўжо толькі таму былі добрымі палкаводцамі. Часам іх нават запрашалі на княжскую пасаду. Справа ў тым, што ў сярэднявеччы князь выконваў функцыі вайсковага міністра, галоўнакамандуючага, а таксама займаўся замежнымі справамі. Пытанне ўнутранай палітыкі вырашала веча, народны збор. Князь – гэта не толькі асоба. І не столькі асоба. Князя запрашалі з адной мэтай. Самай галоўнай мэтай першапачаткова – гэта абарона межаў сваёй дзяржавы, княства. І князь, які б ён ні быў бы, без сваёй дружыны нічога не азначаў. І князь прыходзіў заўсёды з дружынай. А калі ён парушаў дамовы нейкія, то яго адразу веча, ці яшчэ пішуць у крыніцах па-другому, указвала яму путь. Жыхары Наваградка запрасілі да сабе балцкага князя Міндоўга і не прагадалі. Гэты таленавіты ваяр аб'яднаў вакол Наваградка ўсе землі Чорнай Русі – Градзенскую, Слонімскую, Валкавыскую, Нясвіжскую. І ў выніку атрымалася новая дзяржава – Вялікае княства Літоўскае. Пад ударамі крыжакоў з захаду і манголаў з усходу раз'яднаныя княствы зрасліся ў адзіную краіну. Новая дзяржава злучала ў сабе два розных народы – балтаў і славян. Але пры гэтым не з'яўлялася імперыяй, бо людзі аб'ядналіся не пад прымусам, а добраахвотна.
і ніводны рэгіён, ніводная нацыя не дамінавала над іншай. На жаль, часта вялікім літоўскім князям у мірных дамовах прыходзілася саступаць крыжакам балцкія землі. Так, толькі пры вялікім князе Вітаўце Жумація пераходзіла да крыжакоў 5 разоў у выніку мірных перамоваў. Вялікае княства літоўскае ўзмацнялася з кожным наступным пакаленнем. Яно адбівала напад захопнікаў і нават пашырала свае тэрыторыі. Так, у 1362 годзе у бітве на Сініх водах нашыя продкі разбілі татар і вызвалілі землі Украіны. Ачышчаная ад вузкавокіх захопнікаў, тэрыторыя ўвайшла ў склад вялікага княства, і нашыя продкі атрымалі выйсце да Чорнага мора. На жаль, змаганне з немцамі было на парадак больш складаным. Тэўтонцы метадычна прасоўваліся ў глыб краіны, але іх рух запавольваўся, і новыя землі даваліся ўсё большымі і большымі ахвярамі. І вось на шляху крыжакоў стала Гарта. Так у люфлянскіх хроніках называлі гародню. Гэты горад быў па сутнасці заходняй брамай да вялікага княства літоўскага. Усе разумелі, калі горад будзе ўзяты і немцы пяройдуць на правы бераг Нёмана, то вярнуць гэтыя землі будзе практычна немагчыма, а абшары краіны будуць адкрытыя перад захопнікамі. Таму беларусы глядзелі на гародню з надзеяй, а немцы з пажадай. У тыя часы гэты горад карыстаўся, скажем, паходы на гэты горад карысталіся вялікай павагай у крыжакоў. Прычым не толькі крыжакоў, якія ходзілі ў ордэн, а менавіта ў рыцараў з розных краін. У паходах на гэтую крэпасць, на гародню, удзельнічалі прадстаўнікі амаль усіх еўрапейскіх краін, рыцары, і налічылі сваім гонарам. Згодна з пісьмовымі крыніцамі зафіксавана больш за 20 разоў паходаў менавіта на гародню. Цалкам зразумела, што на самы цяжкі адрэзак фронту быў пастаўлены найталенавіты палкаводзец. Каштэлянам, а значыць і кіраўніком абароны гародні, быў Давід, які хутка атрымаў мінушку гарадзенскі. За ўсё жыццё гэты чалавек не прайграў аніводнай бітвы, і дзякуючы яму нашыя продкі ўпершыню перайшлі ад бесперапыннай 200-гадовай абароны да сапраўднага нападу. Давыд кіраваў абаронай гародні, і гародня трымалася. Аблогі, калі горад намагаліся ўзяць голадам. Абстрэлы, калі горад крышылі агнём і цяжкімі ядрамі. І нарэшце жорсткія штурмы, калі кроў лілася ракой па гарадскім мурам. Раз за разам Давыд Гарадзенскі перадольваў усе гэтыя напасці. У каштэляна гародні нават заставаліся сілы аказваць дапамогу суседзям. Некалькі разоў ён дапамагаў Пскову адбіць напады крыжакоў. Да ўсяго гэтага Давыд паспяваў здзяйсняць хуткія, але эфектыўныя набегі на землі крыжакоў. Вот Давыд Гарадзенскі, ён насамрэч, ён па сутнасці быў бичом для крыжакоў. Таму што яго моц, яго патэнцыял, яго вайсковае уменне, яно па сутнасці ставіла крыжакоў в тупік з аднаго боку, а ў другое яны па сутнасці палохались, як толькі дзесьці гучала гэта прозвішча Давыд Гарадзенскі. Что же определяет историю? Личность, судьба, пересечение звезд. Участники Балтийского крестового похода соединяли монашеский и воинский образ жизни. Это таило в себе опасное противоречие, ведь Святое Писание провозглашало несовместимость служения Богу с пролитием человеческой крови. Человекоубийство объявлялось безусловным грехом. Была разработана специальная религиозная этическая доктрина боевого католического монашества. Но она была рассчитана именно на палестинский крестовый поход, то есть тот поход, когда христиане пытались вернуть назад гроб Господень и земли, которые были захвачены несколько столетий назад. Вторжение на Балтику сильно отличалось от походов на Иерусалим.
Ведь земли эстов, ливов и прусов принадлежали этим народам испокон веков, и никаких христианских святынь на их территории не было. Старая риторика, например, сочинение Бернарда Клевронского, которое оправдывало возникновение ордена тамплиеров, к новым условиям уже не подходила. Для того, чтобы окончательно не потерять авторитет в глазах Европы, участники сомнительного Балтийского крестового похода старались соблюдать принятый устав и поддерживать образ неустрашимого рыцаря и аскетичного монаха одновременно. Огромное количество времени уделялось молитвам. Как правило, кроме этого, очень жесткая, суровая дисциплина внутри ордена была, несравнимая даже с гражданскими орденами. И при этом постоянная готовность взять в руки меч, что тоже отсутствовало у гражданских людей. То есть это очень жесткая военизированная структура со своим определенным кодексом поведения, и очень предельно аскетичная, по крайней мере, на взгляд стороннего человека. Согласно уставу ордена, братья должны были сообща и вместе, днем и ночью посещать богослужения и почасовые молитвы. Мирские братья, независимо от того, присутствовали они на службе или находились где-либо еще, должны были на заутреннюю прочесть «Отче наш» 13 раз. Каждый другой канонический час должен был отмечаться семикратным прочтением молитвы. После повечерия братья должны были хранить молчание до заутренней. Вопросы оружия и упряжи были отданы на откуп старшим братьям. В этой области устав требовал соблюдения лишь одного правила. Седла и уздечки и щиты не должны были покрываться золотом и серебром неумеренно. Часто храбрость мужей сильно смягчается от близкого общения с женщинами. Именно по этой причине устав запрещал принимать женщин на полное служение. Здесь уместно вспомнить одну из легенд крестоносцев. Однажды замку потребовалась повариха, и за разрешением принять женщину на работу рыцари-монахи обратились к самому папе в Рим. Понтифик дал добро с условием, что это будет дама не моложе 60 лет. Подумав, рыцари пригласили в замок 3 девушек, которым исполнилось 20. Однако, судя по всему, женщин в ордене все же было немного, потому что сердца братьев не смягчались ни состраданием, ни боязнью Божьего гнева. Что же определяет историю? Личность, судьба или стечение обстоятельств? Гародня не давала крыжакам рухацца далей. Аднак, акрамя павольнай і паступовай экспансіі, рыцары здзяйснялі раптоўныя і глыбокія рабаўнічыя набегі. Умацаваныя гарады пры гэтым рыцары проста аб'язджалі. Там, куды крыжакі наносілі свой удар, заставалася толькі спаленая земля, а рыцарскі абоз, нагружаны нарабаваным дабром, рухаўся назад, у землі ордэна. Ніколі нельга было прадказаць, па якой мясцовасці крыжакі нанясуць свой чарговы удар, а набегі здзяйсняліся ўсё часцей і часцей. І тады нашыя продкі выпрацавалі стратэгію ў адказ. Усё было проста. Вестка аб разрабаваным горадзе разносілася імгненна, і тады ўсе жыхары ваколіц, якія былі здольныя трымаць у руках зброю, выпраўляліся ў пагоню. Абоз, загружаны здабычай, звычайна ехаў вельмі павольна, таму часта апалчэнцы даганялі крыжакоў і помсцілі ім за сваю зямлю. Гэту стратэгію выпраўлення ўсім светам на ўздагон рабаўнікам так і назвалі пагоняй. Гародня знаходзілася на самай мяжы з зямлёй, якая ўжо была захоплена крыжакамі. Таму усе абозы з нарабаваным дабром рухаліся ў яе напрамку. У гарадзенскага кашталяна быў моцны, да таго ж вельмі хуткі атрад, з якім ён вельмі часта выпраўляўся ў пагоню і вельмі часта наганяў ворага. Хроніка зямлі прускай з главы і як была разрабаваная крывіцкая зямля. Давыд Гарадзенскі забіў больш 30 іх людзей і забраў усё, што там было, правізія і ваенны рыштунак.
Ён таксама захапіў 500 канёў і адвёў іх да гарта, якія падняліся крукі і стогны, бо ні ў каго не было хлеба і іншай ежы. Шматлікія адважныя рыцары капаліся ў зямлі ў пошуках карэнняў, іншыя падаўжалі сваё жыццё, ядучы лісце. Ад самай зямлі крывічоў ніводны з іх на працягу больш сотні міль не тое, што не еў, а нават не бачыў хлеба. Давыд быў косткай у горле ордэна. Ён замінаў крыжакам. Часта для таго, каб выйграць бітву, не патрэбна збіраць вялікае войска. Варта наняць забойцу і знішчыць адзінага чалавека. Але ў Давыда была магутная і верная ахова, таму забіць яго не атрымоўвалася. Але ўсё-ткі крыжакі здолелі нанесці удар у самае сэрца Давыда. Рыцары-манахі забілі жонку гарадзенскага каштыляна і яго дзяцей. Калі ацэньваць з пункту гледжання военной тактики, стратегии, это можно зразумець. Але вось з пункту гледжання чалавечай годнасці, нават рыцарскай годнасці, а там быў кодекс, то гэта, канешне, на мой погляд, учынак ніякім чынам не адпавядае званню рыцара. Жонка Давыда, Берута, была дачкой вялікага князя літоўскага. Родная сестра забітай жанчыны была польскай каралевай. Гарадзенскі кашталян пакляўся адпомсціць за каханую жонку, а сваякі Беруты, вядома, падтрымалі яго. Так упершыню склалася сапраўдная кааліцыя супраць ордэна. Палякі і ліцвіны ішлі адзіным войскам супраць дзяржавы крыжакоў. Давыд быў адзінай фігурай, якая магла стаць на чале гэтага наступу, бо ён усё жыццё ваяваў супраць крыжакоў і паводле гістарычных дадзеных ні разу не прайграў аніводнай бітвы. Пад кіраўніцтвам Давыда Гарадзенскага аб'яднаныя сілы Польшчы і Беларусі дайшлі да Бранденбурга. Гэта быў першы сур'ёзны наступ у гісторыі паўночнага крыжовага паходу. Давыд Гарадзенскі на галаву разбіваў войскі ворага, што сустракаліся на ягоным шлясе. І, магчыма, ён змог бы пакласці канец дзяржаве захопнікаў, але яму быў нанесены чарговы вераломны удар у спіну. Падчас паходу аб'яднаных войскаў ахова Давыда яшчэ больш узмацнілася, і падаслаць да яго забойцу было ўжо абсалютна немагчыма. Таму крыжакі падкупілі аднаго з тых, хто быў побач з Давыдам. Адзін з саюзнікаў, мазавецкі рыцар Анджый Гост, закалоў Давыда ў спіну. Пасля гэтага пераможны наступ быў спынены, і войскі павярнулі дамоў. Усю дарогу ад Бранденбурга да Гародні ваяры неслі цела забітага Давыда на шчытах. Рыцары-манахі шукалі рацыянальнае рашэнне. Гэта значыць тыя, якія прыносяць найбольшы эфект пры найменшых высілках. Таму распаўсюджаным прыёмам у прасоўванні правільнай веры стаў захоп заложнікаў, часцей за ўсё дзяцей. Ужо ў часы вялікага княства літоўскага у крыжацкай крэпасці сядзелі сыны Вітаўта, легендарнага князя, якому давядзецца пакласці канец экспансіі. Вітаўт павінен быў стаць марыянеткай, а нітачкамі, якія рухалі бы ім, служыла бацькоўская любоў. Ці мог бы нехта яго асудзіць, калі бы ён здрадзіў радзіме для таго, каб два хлопчыка засталіся жывымі? Але Вітаўт парушыў дамоўленасць з ордэнам, не стаў ваяваць супраць сваёй радзімы і збег дамоў. Абодва яго сыны былі забіты. Яны маглі б стаць радапачынальнікамі новай дынастыі, і замест егелонаў увесь свет ведаў бы каралеўскі род Вітаўтавічоў. Але гісторыя не мае умоўнага ладу. Хлопчыкі Іванка і Георгій былі атручаныя ў Кёнігсберзе магістрам Теўтонскага ордэна Конрадам Валенродам. А
праз 15 гадоў іх бацька разам са сваім стрыечным братам польскім каралём Ягайлам стаў таемна збіраць велізарнае войска. Амаль праз 300 гадоў пасля пачатку паўночнага крыжовага паходу, пасля таго, як мноства народаў сышлі ў нябыт фізічна і духоўна, нарэшце з'явіўся шанец спыніць нашэсце. Аб тым, як зубры Белавежскай пушчы былі прынесены ў ахвяру Беларуся, аб тым, чаму 5,5 стагоддзяў нага нямецкіх заваёўнікаў не ступала на беларускую зямлю, і аб тым, як адбывалася адна з найвялікшых бітваў у сярэднявечнай Еўропе. Аб усім гэтым вы пазнаеце з наступнай праграмы «Альбо Рутэнія. Белая Русь».